Христос уваскрос, сапраўды ўваскрос. Разам з усім касцёлам мы абвяшчаем зноў гэтую праўду. Праўду, якая будавала жыццё цэлых цывілізацый на працягу апошніх 2000 год. І гэтая праўда застаецца сёння нязменнай. Менавіта яна павінна усяляць у наsze сэрцы супакой, а таксама радасць. Нягледзячы на выпрабаванні, нягледзячы на існуючую небяспеку, памятайма, што Христос ёсць з намі і ёсць жывы. Велікодныя святы, якія перажываем, няспынна нам пра гэта сведчаць. Трыдыум пасхальны, які мы з вамі перажылі, ён нам нагадвае аб тым, што Христос не пакідае нас адных, што нясе разам з намі наш крыж, каб, вядома, на ім паверці, але каб уваскрэснуць, каб адкрыць нам дарогу ў вечнасць. Просім. І няхай гэтая малітва з верай у Христа Воскреслого, у присутного сярод нас, абуджае і усяляе у наше серце надію, усяляє супокой, усяляє витривалость у той правді, якої ми навчилися, паводле якої живем, і яка повинна зміняти наше життя. Гэтага супакою, радасці і Божага благословення жадаю усім вам, каб, нягледзячы на наши жыццёвыя цяжкасці, мы ніколі не гублялі веры ў Бога, веры ў Яго міласэрнасць і ў дабрыню, якая ёсць у кожным з нас. Няхай гэтая дабрыня не будзе змарнаваная, няхай яна будзе бачная, няхай мы будзем дзяліцца гэтай дабрынёй з нашымі бліжнімі. Христос уваскрос, сапраўды уваскрос, со святом.